Ігнат Абдзіраловіч. Адвечным шляхам. Даследзіны беларускага светагляду. Чытаюць Людміла Сідаркевіч, Александр Марченко. Ігнат Абдзіраловіч. Адвечным шляхам. Даследзіны беларускага светапогляду. Пасвячаецца У.І. Час, калі трэба журыцца душою на свежых магілах пуста пранёсшыхся днёў. Максім Богданович. Нашы часы, часы агульнай заблутанасці, часы паўстання праменных быццам ідэалаў і іх канечнага знікнення праз нядоўгі час. Тое, што раней здавалася чыстым і светлым, штодзённа аплятаецца жыццёвым брудам і пылам. Так знікаюць праменныя ідэалы, пакідаючы роспач і безнадзейнасць. У такія часы адзінокая чалавечая душа шукае, пераглядаючы ўсё тое, што здавалася каштоўным, святым і жаданым. Частка першая. Беларусь як граніца паміж усходам і захадам, грунтоўная адзнака беларускай гісторыі, духовае ваганне паміж усходам і захадам, тыповыя адзнакі усходу і захаду, месіянізм усходу і захаду. На беларускую справу прызвычаіліся глядзець як на нешта надта невыразнае, нявызначанае, не маючае ў сабе духу жывога, который можа даць беларусам права на законнае сярод іншых народаў існаванне. У невыразнасці беларускай культуры хочуць убачыць духовую смерць народу, яго няздольнасць вызначыць свой уласны ідэал. Фармальна мы павінны згадзіцца, што ў нас не акрэслена культура, што ў нас смутныя гістарычныя шляхі, але ў гэтым не можна бачыць духовай беднасці нашага народу, яго няздольнасці уласным крокам ісці да вытварэння ўласных формаў жыцця. Не. Жыццёвыя акалічнасці даводзяць аб іншым, што нават меней здольныя, меней сільныя народы вытварылі культурна вызначанае жыццё. Калі беларускі народ не стварыў уразнай культуры, дык гэта дзеля таго, што ў гістарычнай спадчыне яго была вялікая трагедыя народнага духу, якую перажыць выпала толькі 2-3 еўрапейскім народам. Беларусь ад X веку і да гэтай пары фактычна з'яўляецца полем змагання двух кірункаў еўрапейскай, пэўна-арыйскай культуры, заходняга і ўсходняга. Граніца абодвух уплываў, падзяляючы славянства на два станы, праходзіць праз Беларусь, Украіну і Самple complete. Ready to continue?